Что ты будешь так сидеть? Михаил приехал. Вау, ты же сказал, до коляду. Расстрелы отбывались штораз частей. Понеділок, каб аўтамабіль не павёз кагосьці на камароўку. Ніхто з нас не ведаў, што яго чакае. Адзін меў больш шансаў быць расстрелянным, другі менш. Вось і вся розніца. Наш вострожны гумор стварыў адмысловы назоў «Паехаць на месяц» або атрымаць 3 залатнікі. 3 залатнікі. Гэтулькі важыць куля з нагамі. І смяяліся, і жартавалі не раз тыя, хто вось заўтра меўся атрымаць падарунак. 3-залатніковую кулю з нагамі ў патыліцу. Страшна было глядзець на гэты смех і чуць гэтыя жарты. Здавалася, што гэта ўжо смяецца, вышчырыўшы свае зубы чалавечы чэрап. Гук аўтамабільнага мотора, аднак, электрызаваў усіх. Смех змаўкаў, гутарка спынялася, сваркі заціхалі. Ужо адчуваць у калідору хаду, ідуць, ужо... Не, абмінулі нашу камеру. Недзе заскрыгатаў у дзверах ключ. Все замерлі ў страху. Чакаюць. Нехта шапоча. Бяруць з суседняй камеры. Ціха сычаць злосна іншыя. Мабыць, маўчы, каб цябе. Чуваць праз сценку. Сабірайся з вещамі. Ніколі наперад не кажуць, што вядуць на расстрэл. Толькі ў калідоры. На калідоры нейкая кароткая барацьба, нейкі заглушаны, што не здолеў вырвацца з грудзей крык. Рот запхнуты тампонам, рукі звязаны. Зноў хада колькі параў ног. Гудзенне матору аддаляецца, зноў цішыня. Ва ўсіх збялелыя твары, вочы блішчаць перапудам. Час плыве. Камерныя жыхары памалу вяртаюцца да свайго вострожнага жыцця. Але доўга яшчэ адчуваецца подых смерці. Вы пачулі урывак з раздзелу «Расстрэлы» з кнігі Францішка Ляхновіча «У капцюрах ГПУ». Гэтая кніга была перакладзеная на розныя мовы. Па-беларуску выйшла ў 1937 годзе, у Рэспубліцы Беларусь была перавыдадзена ў 1994 годзе. Францішак Ляхновіч загінуў у 1944 годзе ад рукі тэрарыста, як мяркуюць гісторыкі з-за гэтай сваёй кнігі. Аповесць «У капцюрах ГПУ» з'яўляецца першым творам сусветнай літаратуры, які апісвае жыццё ў сталінскім канцэнтрацыйным лягеры з погляду арыштанта. Сумную традыцыю турэмнай літаратуры працягваюць і ў сучаснай Беларусі. Сярод іншых пісаў у турме і даследчык творчасці Ляхновіча, аўтар прадмовы да менскага выдання ягонай кнігі 1994 года былы палітвязень Алесь Бяляцкі. Алесь пісаў: «Цяжка назваць каго-небудзь з беларускай інтэлігенцыі першай паловы 20-го стагоддзя, хто не паспытаў бы турэмныя баланды, частка беларускай літаратуры, створаная ў турмах». Вось і цяпер у турме адбывае пакаранне леташні лаўрэат літаратурнага конкурсу імя Ляхновіча Ігор Аленевіч. І толькі сёння прыйшла радасная навіна, што журналіст Алесь Алесін быў вызвалены. А так, як таксама ён меў бы такую магчымасць. Алесь Бяляцкі таксама пісаў у турме свае кнігі. Сёння кніга Бяляцкага «Іртутнае срэбра жыцця» напісана ім у выглядзе лістоў з турмы сярод намінантаў прэміі імя Францішка Ляхновіча. Пра гэты твор і іншыя намінанты сёлетняга другога па ліку літаратурнага конкурсу на лепшы твор, напісаны ў турме імя Францішка Ляхновіча, крыху пазней. А тым часам я хацеў бы даць слова прадстаўнікам арганізатараў гэтага конкурсу, у прыватнасці Радыё Свабода і Беларускага пэн-цэнтру. Слова дырэктару Беларускай службы Радыё Свабода Александру Лукашуку. Дякую, дорогие сябры, что вы сегодня смогли прийти сегодня день. В этот день, 10 снежня, сегодня Международный день правов человека, и сегодня правооборонный альянс Беларуси вручал свои премии. И их отримали 5 человек, среди них и наша коллега Алена Панкратова за передачу «Свобода в турмах».
Вот есть у нас такая передача «Свобода в турмах». И сегодня так само она была отзначена. И сегодня еще один день у свете знакомитый. Сегодня так само дается еще одну премию. Вручают Нобелевскую. Сегодня в Стокгольме вручают Нобелевскую премию. Ось тут собралося, мені здається, саме лепше, де одразу три цієї речі собралися, за які варті і за літературу, і за правооборонство, і за саме лепше і світле, що буває. Тому що ми ось з Андрієм Хадановичем довго сперечалися і прийшли до виснови, що чоловік, який потрапив в ситуацію неволі і турми, і асенсував її, і вирішив написати про це, і він перемог. Дякую всім переможцям. Ад ім'я ще одного заснувальника літературної премії ім'я Францішка Ляхновича слово має старшиня Білоруського концентру Андрей Хаданович. Многие іншие за свою політичную позицию, за свою незгоду з тим, що відбувається у сённяшняй Беларусі, не трапляли за краты, не мели тое цинічнае становішча, якое бліскуча опісаў нобелевский лауреат Иосиф Бродский. Избыток времени при ограничении пространства. Да? Ситуація, якая пэўным цинічным чынам натхняе на творчасць. Дзякуй, што ў нас ёсць пісьменнікі, якія выкарысталі гэтую магчымасць найлепшым чынам. Шмат хто з нас не мае, на шчасце, не мае гэтага досведу, але дзеліцца гэтым досведам трэба, ён не мусіць пайсці намарна. Гэта яднае нас у нашых кволых спробах, але спадзяюся, што раз эфектыўнейшых спробах салідарнасці. Гэта дазваляе нам быць разам тады, калі гэта не абходна. У мяне разрознены такі бессістэмны чытацкія ўражанні. Я гартаў, чытаў гэтыя кнігі. Я найбольш уражаны адным. Колькі пра мужнасць, пра незломнасць, пра талент будзе ў фармулёўках на дыпломах. Мяне ўражвае, колькі дабрыні, святла ёсць у людзей, якія ў такіх неспрыяльных умовах пісалі гэтыя тэксты. Колькі любові да роднага гораду, колькі любові да сваіх сяброў і калегаў, колькі веры ў ідэалы, якія гэтыя людзі, якія гэтыя аўтары вызнаюць. Я, калі можна, падзялюся сваім чытацкім уражаннем ад адной кнігі, ад кнігі «Іртутнае срэбра жыцця» Алеся Беляцкага, напісаная як лісты з Бабруйска, самі ведаеце, скуль. Ён згадвае вольныя часы, свой візіт у Вільні, у найбліжэйшым да нас горадзе, у Еўразвязе, краму, якая працуе дапазна, але ў 22:00 па ўсіх літоўскіх законах там перастаюць прадаваць алкаголь. Незадоўга да гэтага некалькі беларусаў наведваюць гэтую краму з мэтай набыць нешта. Але герой Алеся Беляцкага бачыць кветкі, бачыць насенне, бачыць цыбуліны з усіх еўрапейскіх краінаў і з захоплены хараством страчвае адчуванне часу і ўрэшце рэшт не набывае гэты алкаголь, праводзячы час з прыгожым, з цудоўным. Вось старонкі чыстай красы падумалася мне падчас першага чытання, потым зірнуўшы яшчэ раз, я зразумеў, пра што вялося аўтару. А вялося пра тое, што ў Еўразвязе няма межаў, а таму ёсць выбар. А выбар – гэта таксама свабода. За красою ёсць яшчэ пазіцыя, ёсць нешта
большее, чым прыгожа напісаныя сказы, найлепшыя словы, выбраныя ў найлепшым парядку. Дзякуй гэтым аўтарам за незломнасць, за тое, што яны засталіся сабою, за тое, што яны дзеляцца з намі сваім досведам. Дякую, Андрей. Дякую, Александр. Таким чином, мы приступаем до презентації творів, сьогодні вилучених на премію ім'я Францишка Аляхновича. Сьогодні у нас 9 конкурсантів. Перший з них – Наста Азарка. Наста, ви з нами. Давайте ми повітаємо нашу авторку. Автобіографічний роман, так називає жанр свого твору Наста Азарка «Зона льосу». Рукопись не написана непосредственно за кратами, але в больш широкім сенсі авторка, адзіная на ўвесь город актывістка Малого фронту у Нясвіжы, адчувае себе пазбаўленай волі. За плячыма маладой дзяўчыны удзел у плошчы 2006, крымінальная справа, шматлікія затрыманні міліцыяй. Наста у нас на цырымоніі, яшчэ раз яе павітаем і паслухаем урывак яе твору. Калі з'явіліся зёберы, справа раскруцілася. За месяц перед выборами. Зёберы – гэта мясцовыя аматары бульба. Чаму яны сябе так клічуць, не ведаю. Калі б хто бачыў, як яны бухаюць, таму чалавеку зрабілася б не проста дрэнна, а вельмі моташна. Я паспела звазіць зёбераў на лютаўскую акцыю. Вся поездка зацягнулася на 3 дні. А мяне тым часам шукалі. Шукалі таму, што напісаў было ўжо зашмат, і трэба было камусьці за іх адказваць. Хлапцоў пачалі цякаць у клецкую мусарню, і яны апынуліся ў незразумелым становішчы. Моцна пахла крыміналкай, але і ніхто не хацеў пачынаць, таму іх так доўга і марудна цягалі. Значна пазней я прачытала вынікі гэтых цяганняў у матэрыялах сваёй справы. Некалькі слоў пра Насту Азарку, пра яе біяграфію. Наста нарадзілася ў 1981 годзе ў Нясвіжскім раёне Менскай вобласці і скончыла Нясвіжскі дзяржаўны педагагічны каледж па прафесіі настаўніца пачатковых класаў і выкладчыца працоўнага навучання, апрацавала ў школе вясковай і на Нясвіжскім. 5 сакавіка 2006 году дачыненні да Азаркі была заведзена крымінальная справа за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі. Праз некаторы час справа была спыненая. Наста друкавалася ў літаратурных зборніках і падрыхтавала да выдання ўласны зборнік вершаў «Край мой навальнічны». Другі удзельнік нашого конкурсу Александр Будгусаім. На жаль, ён знаходзіцца пад наглядам, не змог прыйсці на нас на вечарыну, але на конкурсе яго прадстаўляе Людмила Кучуру, якая бронзу. Твор Александр і вырваўся адтуль, адкуль, як лічыцца, дарогі няма. Зашел контролер, вывел меня из кабинета на коридор. «К стене!» – заорал контролер. Собака громко залаяла, ее морда оказалась в 20 сантиметрах от моего лица. Воняла псиной. Контролер ударил меня несколько раз дубиной, и я упал на пол. Поднялся. Контролер опять завел меня к начальнику в кабинет. Я, больше согнувшись, ноги очень широко, руки вверх, сзади, голова почти до пола, и начал доклад. «Здравствуйте, гражданин начальник, осужденный Будгусаим А.С., 2 ноября 1958 года рождения». «Присаживайся», — сказал начальник. Контролер вышел из кабинета. «Спасибо», — сказал я и сел на стул. «Ну как, мы тебя приняли на пожизненное заключение?» — спросил начальник. «Очень плохо. Зачем бьете?» — спросил я. «Я убью тебя!» — заорал начальник. «Спешу, как собаку, без проблем и затрат, закатаю тебя в бетон!» И тут же в кабинет рысью вбежали 2 контролера с дубинами в руках. Хочу звернуць увагу на здымкі, якія вы толькі што бачылі. Гэта быў спадар Будгусаім у робе, на якой напісана ПЗ, пажыццёвае зняволенне. Ён паказваў, таксама дэманстраваў, якім чынам іх водзяць там у турме, у той спецыяльнай камеры для пажыццёва зняволеных. Але не толькі пра гэты момант яго біяграфіі распавяду. Александр Будгусаім нарадзіўся ў 1958 годзе ў вёсцы Вейна Менскай вобласці. Па
Паводле спецыяльнасці гадзіннікавы майстар, працаваў слесарам, брыгадзірам. 1 чэрвеня 1999 года атрымаў вырак Менскага абласного суду на пажыццёвае зняволенне. Адбываў пакаранне ў турмах Жодзіна, Глыбокага, Новополацка. У 2014 годзе быў пераведзены пад рэжым абмежавання свабоды без накіравання ў папраўчую установу. Наступны наш номінант таксама адсутнічае, на жаль, падчас нашай імпрэзы. Гэта Алесь Бяляцкі. Праваабаронца Алесь Бяляцкі і ў Жодзінскай турме, і ў Валадарцы, і ў Менскім СІЗА нумар 1, і ў Бабруйскай калоніі нумар 2 напісаў і падрыхтаваў да друку 2 кнігі, асвечаныя беларушчынай, і «Іртутнае срэбра жыцця», таксама шмат артыкулаў, шмат пісаў у газету «Народная воля» і ў часопісы. Першая кніжка намінавалася на нашым конкурсе летась, а сёлета намінуецца кніга Алеся Бяляцкага «Іртутнае срэбра жыцця». Прадэманструю вам яе, што она ўжо выйшла. З руку, правда, она выйшла, яшчэ калі ён быў не на волі. Летась Алесь Бяляцкі таксама не прысутнічаў на падвядзенні вынікаў у турме ў Бабруйску, а сёлета яго няма, але ён у лепшым месцы. Учора ён быў у Парыжы, сёння ў Варшаве. Яму ўручылі польскую праваабарончую прэмію імя Паўла Уладковіча. Кніга эсэ «Іртутнае срэбра жыцця» была напісана Алесем Бяляцкім у Бабруйскай калоніі ў 2012-2013 годах і распавядае пра праваабарончую дзейнасць аўтара, падзеі апошніх гадоў. Яе прэзентавалі ў гэтым жа памяшканні 22 ліпеня гэтага года. Неўзабаве, праз месяц пасля вызвалення Алеся з турмы. Алеся Бяляцкага на нашай імпрэзе прадстаўляе укладальніца ягонай кнігі Алена Лапсёнак. Давайте и короткий урывок з ягонай кнігі. У Варшаве, атрымаўшы неабходнае пацверджанне, я меў гутарку з Эл. Ён спытаўся напрост, без недагаворак, што я збіраюся рабіць у бліжэйшы час, ведаючы, што мяне могуць арыштаваць. Ці збіраюся я з'язджаць за мяжу? Не, адказаў я збіраюся застацца. Бо мой ад'езд будзе адназначна патрактаваны ўладамі як тое, што я сапраўды вінаваты ў злачынстве. Даказаць сваю праўду з-за мяжы будзе немагчыма. Раз уцёк, значыць сапраўды штосьці было. Мяне хочуць выпацкаць у брудзе і выставіць злодзеем. Нездарма ж мне так лёгка зараз выпускаюць за мяжу. Мае ўцёкі былі б выгодныя для ўладаў, але я такога задавальнення ім не зараблю. Коротко про аўтара. Алесь Бяляцкі нарадзіўся 25 верасня 1962 году, скончыў Гомельскі дзяржаўны універсітэт і аспірантуру Інстытута літаратуры Акадэміі навук Беларусі. Літаратуразнаўца, грамадскі дзеяч і праваабаронца, старшыня праваабарончага цэнтра «Вясна». Быў арыштаваны 4 жніўня 2011 года. 24 кастрычніка таго ж году быў асуджаны да 4,5 гадоў турмы за нясплату падаткаў з грошай, якія выкарыстоўваліся на праваабарончую дзейнасць. Датэрмінова вызвалены ў чэрвені 2014 году. Наступны номінант нашай прэміі Зміцер Дашкевіч. Ён, на жаль, таксама не змог прыйсці на падвядзенне вынікаў конкурсу, але яго прадстаўляе ягоная жонка Наста Дашкевіч. Павітаем яе. Зміцер Дашкевіч прадставіў на конкурс кнігу апавяданняў «Чарвяк», апублікаваную сёлета ў студзені ў Вільні. Калі ласка, ўрывак з кнігі. Я стаяў у клетцы. Гэта была адна з 3 камер КПП-2, 50 на 50 сантыметраў, з цаглянымі сценамі і замест дзвярэй кратамі, якія гэтак жа адчыняліся і зачыняліся. КПП ў іншых лагерах падзяляе жылую і працоўную зоны. Апроч камер для правапарушальнікаў на КПП перадусім знаходзіцца пакой дзяжурнага, дзе ўсталяваны сцяне якога вісіць пластыкавы макет зоны з усімі абарончымі рубяжамі. Адначасова і пакой для інструктажу змену перад працаю і што захоўваеце ў сейфе-то? Невялікае апавяданне Ігара Міхнаўца «Замалёўка з турэмнага жыцця». Замкамі паводле аўтара у турмах называюць жанчын, якія даглядаюць пасылкі, што дасылаюць зняволеным з волі. Гераіня расказу жанчына-прапаршчык з івацэвіцкай калоніі строгага рэжыму. Час дзеяння зіма 2010-2011 гадоў. Пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі прапаршчыца ў курсе падзеяў на плошчы чакае ў калоніі кандыдатаў у прэзідэнты.
вижу смысла обсуждать с вами судебную систему Беларуси и просто искренне желаю вам лично никогда с ней не сталкиваться. Хватает и здесь людей, не совершивших то, что изменяют приговоры, но скоро это закончится, будьте уверены. Тебя не заплатят? Года Ігор Міхновець активно супрацовнічав після зневолення з Радіо Свобода. Выслушав Николая и Виктора, я без особых усилий достаю из бруса крепления сцены ржавый гвоздь длиной сантиметров 15. Примерно час я затачиваю его о кирпич. В итоге гвоздь становится острым, как игла. На то, чтобы очистить его от ржавчины и аккуратно затупить, уходит минут мне в живот. Бумага. Мой особистый апокалипсис почался 14 сакавіка 1997 года. Первая наша массовая акция на День Святого Валентина, когда тысячи молодённого выходили амбассады, а з вокна под ноги им кидали кветки над... 76 года скончив Белорусский державный университет. Арештован яшчэ раз 20 снег на так званой химии по справе об массовых без этой опошники. А питка не питка, Иосиф сказал, а кто-то убытки уже подсчитал. Не выпитый кофе, не съеденный хлеб, не занятый офис, И будут мне сниться в тюремной ночи подельников лица и пламя свечи, и речь прокурора судей, и УДО. Ірина Халіп народилася у 1967 году. Василий, вас нема? Где Парфенков? Ага. Покличьте его, перед вас. В 1967 году скончила Белорусский державный университет, корреспондентка российской «Новой газеты», жонка экс-кандидата в президенты Андрея Санникова. У ночь с 19 на 20 снежня была осуджена до 2 годов позбавления воли за терміновкою виконання присуду у 2 годы. А Василий з'явився? Ну, бачите, и он как раз совсем недавно вышел с тюрьмы, отбывший год колонии, и мы его недавно сустракали, и он хотел поломать крыху мой сценар и прочитать верш, який он написал специально для нашей импрезы. Ну, я думаю, он з'явится, мы попросим его этот верш. Ён паліць пошел, напевно. Ну вот, не напалился. Ёсць Василий Парфенков? Тогда давайте покличем Василия Парфенкова, живого, вольного, після биття одного. Коли он не верш свой палец, вибачаюся, гэта хіба адзінае, што я вырашыў паламаць у сцэнары дзеля чалавека, які толькі што літаральна на гэтым тыдні, на мінулым тыдні вызваліся з турмы. Василь, калі ласка, сюды. Такі невеликий, сціплий, але ён написано было от души. На сердце, когда я сидел в одиночной камере у ШИЗа. Мне лёсом виконан гэтакі зараз. Мне лёсом вынесены гэтакі прымус. Аб шчасці сёння можна сніць і марыць. За тое, што я толькі беларус, мне гэтакая кара. Я кару іхнюю з пагардаю прыняў. Бо я сын верны маці Беларусі. І я святога гордага імя не адракуся. Дякую велике. Присаджуйтесь. Я думаю, что зараз будет магчимость выступить представникам-заснавальникам, если будете готовы включить у конкурсную программу верш Василя, але он сапраўды шчыры и симпатичный. Таким чином, конкурсная и позаконкурсная программа нашего конкурса на лепший твор, написанный у турме імя Франтишка Аляхновича 2014 года, вычерпаны. И я прошу представников-заснавальников премии Франтишка Аляхновича подвести и подвести выники этого конкурса. Калі ласка, Александр Лукашук и Андрей Хаданович. После не самых простых развагаў и мы с вельмі шановным гаспадаром Александром вырашылі, что сёлета няма нейкага абсалютна означае, что мы сёння ганаруем некалькіх лаўрэатаў, якія у аднолькавай роўнай ступені ёсць пераможцамі прэміі, лаўрэатамі прэміі імя Франтишка Аляхновича. Крамя того, и это так само, по-моему,
вялікая перамога. У нас ёсць некалькі дыпламантаў гэтай прэміі. Шановні сябры, мы хацелі падзяквальніку, укладальніку кнігі «Ртутнае срэбра». Калі мы раздавали дыпломы прэміі «Дэбют» імя Максима Богдановича, адзін з лаўрэатаў, маю гонар перадаць узнагароду чароўнай жонцы з метра Дашкевіча Настя. Радыё Свабода і беларускі пенсіонер. В местах лишения свободы, это не потерять свое лицо. Она просто написалась, потому что там выхода другого не было. Саша, я прав? Все, спасибо за внимание. Тыя, хто чытае кнігі, сочыць за літаратурай, з здзіўленнем і радасцю назіраюць, як палітык. А пакуль Павел не можа патрапіць. Бачыў вельмі і беларускаму пэн-цэнтру. У гэты дзень я ў Празе, тым горадзе, дзе слова не куля, не зброя, а менавіта слова перамагло страх, краты, перамагло рэжым. Я вельмі спадзяюся, што неўзабаве ў Беларусі гэтак жа мірна, як і падчас аксамітнай рэвалюцыі у Чэхіі, у Празе, зможа перамагчы і беларуская свабода, праўда і справядлівасць. Вялікі дзякуй і жыве Беларусь! Дякую, Павел. Ну, Павел сидит якраз у моем кабинете. Ось за его спиной вы бачили книги, это книги библиотеки свободы. Говорячи про книги, вот бачите, як ствараються книги. Ігор Аліневич, який не може тут присутнічати, я не ведаю, ці його мама, в своїй книзі вельмі кранальнай кнізе написал про одного з авторов, одного з номинатов, одного з лауреатов сёлетняй премии свободы, что той пережив самое великое выпробование сярод тых, кто сидели в турме американцы одразу пасля выборов, потому что он один из усіх был на 55 дзён посаджены у веку этого, оказывается, деяния, и нараджаются книги, и з'являються лауреаты. Радыё Свабода і беларускі пэн-цэнтр ганаруюць прэміі імя Францішка Аляхновіча, Александра Федуту за кнігі «Американские стихи», «Мой маленький Париж», таленавітае сведчанне асабістай мужнасці, годнасці, адданасці ідэалам свабоды. Про якіх сёння распавядалі і улікі створвалі. Дякую. Шановні господарі фотографи в порядку, всі поспіли. Дякую вам великі. Здимки на сайті Радіо Свобода можна буде спампувати собі. И забирайте, коли ласка, производитель. Так, і коли ласка, і флешка. Вторичная флешка, кожна правильно, передай флешки. Так, берите наш подарунок. Добрый вечер, шановное господарство. Я маю гонор присутничать на такой урочистой церемонии. Включили. Ось трохи для меня особисто это хвалюючому, потому что, по-перше, ось такий проект, он
ну, напэўна, павінен чалавек пісаць, які сядзеў бы там, ці аўтары павінны былі сядзець, як вот хтосьці напісаў у каментарах на нашай ніве, што трэба пасадзіць і Бураўкіна, і Войцюшкевіча, каб яны ведалі, пра што спяваюць. Ну, як бы мы не сядзелі, і, дзякуй Богу, я спадзяюся, але кожны чалавек, які, я думаю, што шмат хто в гэтай зале, тым ці іншым чынам меў дачынення да такіх гісторый, да кагосьці родныя, палітычныя ці непалітычныя гісторыі, тому што моя бабуля калісьці казала, не зарекайся, і такі страх заўсёды быў ад турмы, ад сумы, і все мы бачылі всякія гісторыі, калі чалавек багаты ў 90-х заканчиваў, ну, скажем, беднасцю у нашыя дні, і все гэта імгненна. І я хацеў бы падкрэсліць, што Геннадий Миколаевич Бураўкін, як аўтар, не пісаў гэты праект як крымінальны. Гэта спроба расказаць пра чалавека ў цяжкіх жыццёвых абставінах, які час ад часу, дажыўшы да пэўнага веку, ну, наламаўшы там дрова ў жыцці, там разбурыўшы, спаліўшы мост, знаходзіцца ў цяжкім стане. І гэта гісторыя, менавіта першая частка этого праекту, гэта пра гэта. А далей уже трохі света, таму што кожны праект, я лічу, ён павінен быць светлы. Ну, і як гэта заўсёды было у паэзіі Геннадия Миколаевича Бураўкіна, таму пачнем з гітары, а далей там буду нешта расказваць. Не верь, что мы с тобой не пара, что я сломал тебе твой лёс. Моя старенькая гитара яшчэ расчуліць нас до слёз. Няхай яна мяне чакае і грэецца ў руках твоих. Яна пявуча такая для нас двоих. І мы яшчэ паднімем чару за наш вясельны каравай. Ты толькі звонкую гітару маім сябрам не аддавай. Няхай яна мяне чакае і грэецца ў руках твоих. Для нас двоих, для нас двоих. Няхай яна мяне чакае і грэецца ў руках твоих. Яна пявучая такая для нас двоих, для нас двоих. Былыя наши сны і мары я ўсё табе адной верну. Ты толькі не парві ў гітары ніводную маю струну. Няхай яна мяне чакае і грэецца ў руках твоих. Яна пявучая такая для нас двоих, для нас двоих. Няхай яна мяне чакае і грэецца ў руках твоих. Яна пявучая такая для нас двоих, для нас двоих. Вось другая песня. Вы ведаеце, напэўна, я нешта там, мне прыходзілася думаць, ну, і этой гісторыі, не тое, што каб весялей было, таму што калі пачынаеш пра гэтае, пра такую тэму спяваць, звычайна артысты прывыклі спяваць пра лёгкія тэмы, такія прыемныя, ну,